Вітаю спадарства, вітаю слухачы вальнадумства, вітаю Францішак. Сёння у нас будзе такі потны выпуск, таму што Еўропу накрыла спякота. У мяне зараз 35 градусаў, таму калі я буду такі трохі марудны такі, то не зважайце, сёння будзе, я спадзяюся, у асноўным Францішак і весці выпуск, таму што у яго трохі лепш сёння з тэмпературай. Ну і можа у яго кандыцыянеры працуюць у нас в Украіне зараз. Як вы, можа быць, ведаеце, кандзёры не тое, каб можна ўключаць, і как бы і святла няма. Вось, таму трохі складана спякоту пераносіць, але людзі трымаюцца, і гэта добра. Я прапаную, я сказаў, вітаю, Францішак, прывітайся з нашымі слухачамі. Вітаю ўсіх. Так, мы ўжо колькі у нас 5 тыдняў не было навінных выпускаў. Ну та, трохі больш нават месяца. У нас там апошні выпуск мы запісалі, але ў нас па тэхнічных прычынах ён фігова запісаўся. Но спадзяюся, гэта будзе лепш. У нас, я прапаную пачаць ўсё ж такі з добрых навінаў, таму што яны ўсё ж ёсць. У Еўропе зараз ідзе Еўра 2024, і як ты ўвогуле, Францішак? Так, калі нас будуць слухаць, то ён уже скончыцца. Фінал будзе, таму мы можам з табой прыкінуць, хто на наш погляд пераможа, а слухачы потым паглядзяць і праверыць, наколькі мы добра разбіраемся. Ну я за іспанцаў думаю, таму што хацелось бы, чтоб перамагла гэтая каманда, бо англічане, яны такі супер нецікавы футбол гуляюць, забіваюць з гульні вельмі мала галоў. Таму, як па мне, было б класна, гэтая маладая каманда Іспаніі перамагла. Я на ўсіх чэмпіянатах заўзею за Англію заўсёды. Таму што яны вынайшлі тую гульню, і яны ніколі не перамагаюць ні ў якіх чэмпіянатах. Вось, я лічу, што это неяк, не ведаю, трохі справядліва было б, калі б яны хоць раз хоць што-небудзь выйгралі. Не, ну ў 20-м стагоддзі яны то штосьці перамагалі. Па-мойму, у іх быў адзін кубак нейкі, які быў там вельмі даўно, на самым пачатку ўсіх чэмпіянатаў. Вось, так яны заўсёды дзесьці там у плэй-офы праходзяць і там і застаюцца. Можа, якое другое месца ў іх макс было. Вось, і таму я заўсёды за іх заўзею, але я лічу, што Іспанія пераможа. Але я не раю нашим слухачам ставіць стаўкі па нашых прагнозах, таму што ўсё ж такі не тое, каб мы там вельмі добра разбіраліся ў футболе. Я сам гляжу толькі вось уже плэй-оф вялікіх чэмпіянатаў, тыпу там чэмпіянат свету, чэмпіянат Еўропы. Бывае фінал Лігі чэмпіёнаў пагляжу, ну і не больш. Я не глядзеў ніколі фінал Лігі чэмпіёнаў. Блин, а там... Я толькі нацыянальныя гляджу. Ну, насправді, там матчы клёва выглядаюць. Вось, цікавае пытанне, чаму ўсё ж такі Беларусь в футболе такая слабая. Здавалось бы, гэта мусіў бы быць наш спорт, ён даволі танны, каб пачынаць. Тобто, калі параўнаць з хакеем, напрыклад, то тут... дзяцё не так уж шмат яму трэба купіць, як каб ён мог бегаць там з гэтым мячыкам. Ну і плюс дзеці могуць спакойна гуляць там у двары футбол, і таксама вот так кадры знаходзіць. І мне здаецца, у меня есть адказ на гэтае пытанне, чаму ў Еўропе ўсё ж такі з футболом нашмат лепш, таму што еўрапейцы з футбола зарабілі бізнес. Все гэтыя клубы, яны адчыняюць там гэтыя школы свае, яны там возяць дзяцей там з іншых кантынентаў у свае школы, перавозяць разам з бацькамі. І вось таму і на клубным узроўню іх все добра, і на нацыянальным, нават там умоўная маленькая Харватыя з насельніцтвам, здаецца, менш за 4 мільёны выходзіла там в фіналы чэмпіянату свету. А ў нас пакуль такога няма, і пры Лукашэнку і не будзе. Ну так. Ну, але у нас затое хакей трохі гуляюць, да. Ну, таксама не на добрым узроўні, але мне здаецца, тут фішка яшчэ ў тым, што ў Еўропе ніхто на хакей не любіць проста.
І там так на безрыб'і і Беларусь не так. Ну і грошаў бухалі там, конечно, нормально. Увесь гэты хакей, хаця выхлоп, здаецца. Увогуле, што ты думаеш пра спорт? Ці мусіць быць увогуле дзяржаўная падтрымка спорту? Конечно, не. Дзяржаўная падтрымка спорту навошта? Ну, то бок, калі спорт у плане, што ты сам займаешся спортам для сваёй уласнай карысці, то, па-першае, это не трэба для этого ніякія грошы, ты можаш нават дома займацца спортом. Да, хаця это не будзе нейкі авансаваны спорт, то будзе хутчэй там нейкая фізкультура. Так, ну але дастаткова, каб трымаць сябе ў добрай спартыўнай форме, альбо там на турніках каля дому ці ў суседнім двары. Вось. А калі казаць пра спорт як відовішча, пра спорт як штосьці, што цікава глядзець, а не пра спорт як штосьці, што ты робіш для свайго здароўя, ну то у гэтым выпадку проста калі гэта цікава глядзець, то той, каму цікава глядзець, ён плаціць за тое, што ён глядзіць. І так як бы спорт і працуе, і менавіта таму гэты спартсмены топавыя там у футболе і ў амерыканскім футболе зарабляюць такія агромныя суммы. Так, это яны не з дзяржаўных грошай это бяруць, так, а з людзей, якія это глядзяць, якія прыходзяць, ну і рэкламадаўцаў таксама там вялікія грошы, таму што той же самы футбол гэта... Не, ну гэта таксама, ты глядзіш рэкламу і такім чынам ты, ну, рэкламадаўца дае грошы за тое, што ты глядзіш эту рэкламу, глядзячы это футбол, то бок усё роўна это завязана на тое, каб это было цікава канечнаму спажыўцу это прадукт. Так, таму у новай Беларусі мы прыпынем фінансаванне там асабліва спорту, якой, ну, там мала каму цікавы, там умоўны бег. Ну, я не думаю, што шмат людзей цікавяцца бегам, такі прыходзяць на стадыоны і такія, блін, там чувакі бегаюць. У Беларусі. Для бега навошта тае фінансаванне? Не, ну для трэнераў там зараз вытрачаецца і распільваецца шмат грошаў просто каб чыноўнікі быў міністр там з такога-то спорту умоўна. Ну, тобто... Не, ну міністэрства спорту это ўвогуле бессэнсоўная рэч, это лішняе награмаджэнне чынавецтва і распаўсюду дзяржаўных грошай. Як бы спорт это добрая рэч, але дзяржава там не патрэбная абсалютна. І нават калі можна сказаць, што ў гэта вбухіваецца больш грошай, чым вбухівалася б, калі б не было там этих усякіх дзяржаўных датацый, інвестыцый, ну, это залежыць ад таго, што людзі хочуць. Так, все так. Таму я думаю, што проста нецікавыя віды спорту яны вымруць у Беларусі, а там больш цікава знойдуцца бізнесмены, якія зробяць з гэтага грошы, зробяць гэтага відовішча, будзе хлеб, будзе відовішча і все будуць шчаслівы. Як у Рыме. Так, далей у нас выбары. У нас шмат выбараў прайшлі. Это ў Францыі, Брытаніі, у Іране, будуць в Штатах. І можна коротка прайцісь па ўсім. У Брытаніі перамаглі лейбарысты, это левацэнтрысты мясцовыя. Там пакуль што нічога не зразумела, нічога цікавага, мне здаецца, няма. Калі, можа, Францішак, ты можаш штосьці сказаць? Не, это пакуль што надта нічога не адбываецца. Тут толькі пытанне, што будзе, што можа адбывацца. І тут абмяркоўвалі мы гэта ў нашым не выйшаўшым выпуску, што фактычна цікавасць Брытаніі зараз у тым, што Брытанія ўжо... у тым, што быў Брэксіт. У тым, што Брытанія ўжо не абмяжована еўразвязам. І калі раней можна было сказаць, што, ну, у еўразвяза ёсць свае плюсы і мінусы, свае перавагі і свае недахопы. І з аднаго боку, калі ты хочаш правесці надта вельмі ліберальныя рэформы, то табе цяжка, ты можаш зрабіць это толькі да пэўнага ўзроўню, таму што ты не можаш там апусціць падаткі ніжэй, чым там нейкія павінны быць. Ці заўсёды павінны быць нейкія рэгуляцыі, якія агульнаеўрапейскія рэгуляцыі. І гэта мінусы еўразвязу. З іншага боку, ты не можаш і занадта сацыялістычную палітыку праводзіць па той жа прычыне. Табе еўразвяз не дасць это зрабіць. І вось зараз такія больш-менш умеркаваныя, хаця якія становяцца ўсё менш умеркаванымі сацыялісты. Ну, хаця яны больш умеркаваныя, чым былі там десяткі год таму. Чым у Францыі, напрыклад, вось. Те же самае. Ну так. І
зараз яны ўжо не абмежаваныя унійнымі дамоўленасцямі і могуць рабіць што захочуць. Паглядзім, як это будзе. Але это можа быць страшна, можа быць не страшна. Магчыма, это будзе такі звычайны цэнтрызм. Магчыма, яны вядуць у задніцу эканоміку Брытаніі. Паглядзім. Так, пакуль што гэта ўсё незразумела. А вось цікава, зноў павяртаючыся да футболу, што няма зборнай аб'яднанага каралеўства, а ёсць там акрэма Англія, Шатландыя, Уэльс. Цікава, чаму вот ці ёсць у іншых краінах штосьці падобнае. Тыпу, няма ж там каманды штату Техас, які ездзі на чэмпіянат свету, там, напрыклад. Няма... Ну і вось гэта цікава, як так выйшла гістарычна. Вот я запомню, пачытаю. Можа, распавядзем наступным выпуску. А далі у нас... Ну, мне здаецца, што это хутчэй з-за таго, што... Ну, я так здагадка. Што это з-за таго, што сам футбол пачаўся там, у Злучаным Каралеўстве, і магчыма, што якая-небудзь зборная Шатландыя і зборная Англіі маглі быць першымі зборнымі, якія ўвогуле гулялі ў этой камандзе, што яны, можа быць, унутры каралеўства штосьці такое арганізоўвалі. Можа. Паглядзім. Інтэрнэт у нас ёсць, ChatGPT таксама. Далі Францыя. Там перамагла лівацкая кааліцыя «Новы народны фронт», і гэта шмат каго здзівіла, таму што багата хто ставіў на правую гэтую партыю National Rally, я не ведаю, як перакласці. Ну, рух, можа быць. Карацей, яна заняла толькі 3-е месца, а 2-е месца заняла партыя Макрона. І што цікава, што зараз і ніхто не зможа у парламенце мець большасць, прыйдзецца створваць там якісь саюзы, кааліцыі, і можа таму якраз Макрон і прызначыў гэтыя выбары раней, чтоб гэтая правая партыя не падрасла просто з часам. Ёсць такая ідэя, і ён такой, давайте пакуль у іх не такая вялікая падтрымка, зробім выбары. І калі гэта так, то гэта зыграла, і зараз у Ле-Пен, про якую ты кажаш, што яна там не руліць, насправді шмат хто кажа, што яна досі там галоўная фігура, але ў яе не будзе ўлады такой, якой яна хацела. І я не ведаю, ці добра гэта для Беларусі, я думаю, для Беларусі гэта пофіг увогуле, ці добра гэта для Украіны, ну, таксама незразумела, што там будзе далей. Таму вот так. Ну, тут фішка ў тым, чаму такія вынікі. У Францыі выбары адбываюцца не па партыйных спісках, а па аднамандатных акругах, падобна як у Беларусі. Вось. І калі ў іх быў першы тур выбараў, то лідзіравала якраз это нацыянальны фронт Ле-Пен, Бардэллы. Вось. Але потым Макрон дамовіўся з сацыялістамі наконт таго, каб у тых участках, дзе больш выйгрывалі сацыялісты, каб там усе галасавалі за сацыялістаў, а на тых участках, дзе больш выйгрывалі макронаўцы, там каб усе галасавалі за іх. І таму яны ў выніку прыйшлі вось з такімі добрымі вынікамі, якія, хаця колькасць галасуючых за нацыянальны фронт Ле-Пен падрасла ў другім туры. Але з-за таго, што там такая аднамандатная сістэма, яны ўзялі нашмат менш, хіба ў 2 разы менш нават, штосьці каля таго, чым планавалася, калі б прайшлі па выніках першага туру. Вось. Ну і тут важна адзначыць, што сацыялісты ў Францыі, якія занялі першае месца, это прям такія жорсткія сацыялісты. Там розныя, там розныя. Не лейбарысты. Там прям спектр такі там саюз трох асноўных. Это сацыялістычная партыя, зялёныя і камуністы. Вось. А лідар іх, Жан-Люк Меланшон, не ведаю, ці правільна я сказаў ягонае імя, але ён у свае часы быў трацкістам.
ён з трацкізма выйшаў, і магчыма, ну, я так падазраю, што можа быць это не тое, каб зусім выйшаў з трацкізму, это як не ведаю, это як з лібертарыянства ў лібералізм выйсці, да, то бок ты ўсё роўна як бы лібертарыянец, але просто рэал-палітик кажа тебе, што ты будзеш лібералам. Ну, карацей, ось трацкіст, магчыма, былы. Зараз ягоны блок займае большую частку, ну, больш, чым усе астатнія блокі ў парламенце Францыі. Але прыйдзецца дамаўляцца, таму што ўсё ж такі не большасць, таму яны будуць там з партыі Макрона неяк у кааперацыю выходзіць, таму што Макрон-то таксама, ён такі левацэнтрыст, здаецца, большы. І вось цікава, што, здаецца, у жоднай краіне Еўразвязу няма такой моцнай сілы ліберальнага толку, такого класічным разумення лібералізма. Можа, там у невялікіх краінах ёсць, але ну, я пра такія, якія вырашаюць там все ж такі долю Еўразвязу. І, ну, ёсць у Германії, хіба, у іх ёсць іх дэмакратычная партія, якая зараз у кіруючай кааліцыі, наколькі я ведаю, з зялёнымі і сацыялістамі. Вось, якая больш-менш класічна ліберальная. І вот мне цікава, вот ты ў Францыі жывеш такі, там зранку п'еш смачную каву, глядзіш на Эйфелевую вежу і хочаш прагаласаваць за волю. Все ж таки ты ж во Францыі, хочацца нейкай волі, лібералізму. І тебе просто няма за каго галасаваць, па суці. Это вельмі дзіўна, што так адбываецца. І, дарэчы, такая ж сітуацыя, плюс-мінус, такога поляризацыі, што ёсць такая правая партыя, умоўна, левая умоўная, была перад Другой светавой вайною. І зараз, дарэчы, калі браць так, ну, это, конечно, больше мемы, но вот ёсць поляризацыя ў Францыі, ёсць ненавісць вялікая да габрэяў зараз, і ўсё тое ж самае было і перад Другой сусветнай вайной. Але, спадзяюся, яна не здарыцца. Не, ну, гэта насамрэч сапраўды так, што у Германіі тых часоў перад Другой сусветнай, тых часоў, калі там Гітлер яшчэ быў не прыйшоў да ўлады, але там ужо быў блізкі да гэта, то фактычна лібералізм быў у вялікім заняпадзе. Это была барацьба паміж сацыялістамі і нацыянал-сацыялістамі. Ну і штосьці падобнае мы сапраўды бачым зараз. Розніца толькі, я не ведаю, з'яўляецца, ну, як бы партыі, кшталту партыі Ле Пен час ад часу могуць якія-небудзь каля ліберальныя ідэі ў эканоміцы прапанаваць. Так. Штосьці пазаігрываць з гэтым, каб лібералам, якім няма рэальна за каго галасаваць, маглі б прагаласаваць за іх. Асабліва, калі это хтосьці, хто па асабістых поглядах настроены даволі кансерватыўна. Гэта вось у Польшы ёсць эта канфедэрацыя, якая таксама сярод іх нават некалькі лібертарыянцаў ёсць, і яны сябе часам пазіцыянуюць як партыя для лібералаў, лібертарыянцаў, але кансерватыўнага толку. Але пры гэтым яны, ну, як бы вось мне адзін немец сказаў, калі я быў зараз у адпачынку і размаўляў там з немцам у Лісабоне, і ён сказаў наконт сітуацыі з этой альтэрнатывай для Германіі і іхным пад'ёмам у Германіі, што так яны падымаюць праблемы, якія сапраўды існуюць, але мы ў Германіі кажам, што калі мне не падабаецца абед, это не значыць, што я буду есці гаўно. Так, то бок калі асноўныя партыі не заходзяць, это не значыць, што я буду галасаваць за што-небудзь такое. Вось. Ну і так, я не... Насамрэч, гэта тэма, якая ў нас ідзе ледзь не ў кожным выпуску, наколькі проста цяжка зрабіць нармальны лібертарыянскі, ліберальны папулізм, улічваючы, наколькі ўсе проста імкнуцца ўжыць уладу ў сваіх мэтах. То бок ты галасуеш не з пункту гледжання таго, каб было там неяк больш-менш справядлівыя умовы ці што-небудзь такое, ты галасуеш з пункту гледжання таго, як я хачу распарадзіцца грашамі іншых людзей. Так? А тут прыходзіць партыя, якая кажа, не, ты не можаш распараджацца грашамі іншых людзей, это грошы іншых людзей.
Ну і зразумела, калі ў цябе ёсць магчымасці, ты будзеш распараджацца грашамі іншых людзей, ці не будзеш, то ты выбераш, каб усё ж такі это рабіць. І ты думаеш, канешне, іншыя людзі таксама змогуць распараджацца там маімі, але это там маленькая толіка, а затое ёсць гэтыя сверхбагатыя жирныя каты-капіталісты, вось іхнымі грашыма я лепш ведаю, як распарадзіцца. Так, калі казаць пра адносна папулярныя лібертарыянскія рухі, то есть рух у Аргентыне, і дарэчы, мы не казалі, што пра Мілея. Распавядзі, што там у Аргентыне. Так, это ўжо месячнай даўнасці навіна, што ён правёў рэформы праз Сенат. У яго была вельмі вялікая праблема з гэтым, у яго было там уже забываюся, 400 ці 600 каля таго этих дэрэгуляцый маленькіх ось такіх ось рэформачкаў, і выніку з іх засталося там 100 з нечым. Былі вялікія кампрамісы, некаторыя рэчы, якія трэба прыватызаваць, не будуць прыватызаваныя, як, напрыклад, іхныя там авіякампаніі. Вось, але тым не менш, это праведзена. Але это яшчэ не канец, там яшчэ будуць шмат па якіх пунктах галасаваць асобна. Выбухлі тады ў Аргентыне вялікія пратэсты, зразумела, сацыялістаў і прафсаюзаў. Можете паглядзець, калі хто не бачыў адзін з нашых першых выпускаў, прям так і называўся «Хто не любіць Мілея». Там мы аналізавалі, якія людзі ў Аргентыне яго больш падтрымліваюць і супраць каго ён у асноўным змагаецца. Ось. Ну, але зараз Мілей вельмі апошнім часам заангажаваўся ў міжнародную палітыку, прычым у вельмі дзіўны спосаб. То бок ён ездзіць па краінах і тусіць з мясцовымі тымі, каго там называюць ультраправымі. Так, не ведаю, наколькі яны ультраправыя, наколькі гэта тыя, хто каго Мілея таксама ультраправым як бы называюць. І Нацыянальны фронт Францыі называюць ультраправым, хаця яны прапаноўваюць зусім розныя рэчы. Агульна ў іх вельмі мала. Вось, але ён там ездзіць, ён там быў, у нас было ў нейкім выпуску, што ён там у Гішпаніі выступаў, так, а вось недавно у іх там у Паўднёвай Амерыцы Меркасур, по-моему, называецца іхная гандлёвая арганізацыя там, і там былі абмеркаванні, яны там вырашылі, што далучаць Балівію да гэтай усёй тусы. Але Мілей там не прысутнічаў, таму што Мілей у гэты момант тусіў з нейкімі так званымі ультраправымі Бразіліі. Не ведаю, наколькі ультраправымі ці што, ну але ён рэальна ігнаруе тыя рэчы, якімі павінен займацца прэзідэнт, і займаецца вось такімі вось нейкім дзівацтвам. Ну, не толькі, дарэчы, калі казаць ужо пра іх заўнешнюю палітыку, то ён быў на саміце міру пра вайну ў краіне, вот, калі казаць. Яны зараз, Аргентына вядзе перагаворы з НАТО, яны намагаюцца пераходзіць на іх стандарты, і здаецца, што рана ці позна, як не дзіўна, Аргентына ўступіць у паўночна-атлантычны альянс. І гэта такі, даволі цікавы проста паварот у палітыкі Аргентыны. Так, это круто. Да, яны нават у краіне адпраўляюць штосьці, якісь дэталі там для самалётаў. Ну, ясна, што там Аргентына зараз не вельмі вайскова моцная краіна, але цікава, можа быць, яна будзе саюзнікам Европы, Штатаў і можа быць калісьці нашым. Ну так, ну і таксама, калі ўжо сказаць пра Мілея, не гледзячы на тое, як ён мае сваю меншасць у парламенце, ему пастаянна стаўляюць палкі ў калёсы, ён вымушаны ісці на гэтыя кампрамісы і гэтак далей. Але ўпершыню за вельмі доўгі час адбылося штосьці такое, што у іх прафіцыт бюджэта з'явіўся. У іх інфляцыя зменшылася, хаця ўсё яшчэ застаецца, але зменшылася прям з 3-значнай до 2-значнай. Вось, хаця ўсё роўна вельмі вялікая. Так, але Мілей, можна сказаць, ён, можна сказаць, са звязанымі рукамі робіць вельмі крутыя рэчы. Зараз рэкордна шмат прадаецца дамовы кватэр у Буэнас-Айрэсе. Так, таму што вельмі шмат было дэрэгуляцый, і зараз это нашмат прасцей рабіць. І
Я недавно даведаўся, што вельмі на працягу доўгага часу таксама аргентынскія банкі не давалі іпатэк. Вось, а зараз рынок ужо стаў больш прыязны, і банкі пачалі ўпершыню даваць іпатэкі за доўгі час. І перамогі Мілея, якія ён робіць унутры краіны, ну, проста неверагодныя. Улічваючы тое, што ён мае абсалютную меншасць у парламенце, ён робіць это са связанымі рукамі, але ён это робіць, і тут нічога немагчыма сказаць, што ён ну, не падобна на тое, што ён правальваецца, падобна на тое, што это будзе добры прыклад такога каля лібертарыянскага прэзідэнта. Это офігенна. Так, і калі людзі купляюць квартыры ў горадзе, значыць яны вераць у краіну, значыць, што яны звязваюць сваю будучыню, не намагаюцца там масава з'ехаць, і гэта добра. Можа, у Аргентыне ўсё ж такі гэта будзе гісторыя поспеху, і большасць там еўрапейскіх краін паглядзяць на гэту гісторыю, такі, блін, а можа і нам у гэты бок рухацца. Таму спадзяёмся, трымаем кулачкі за Мілея. А ў нас яшчэ адні выбары, якія прайшлі. Гэта выбары у Іране. І калі можаш, распавядзі, таму што там супер цікавая гісторыя. Ну, насамрэч, не так цікава, як хацелася. Ну, учитывая, што там прэзідэнт не так шмат вырашае там. Так. Вось, амерыканцы заўсёды, апошнім часам правыя амерыканцы, больш рэспубліканцы, частка рэспубліканцаў вельмі шмат гаворыць пра гэты так званы deep state. То бок пра тое, што насамрэч дзяржавай кіруе не выбарныя асобы, а іншыя асобы. Дык вось у Іране это рэальнасць. У Іране асноўную ўладу мае, прэзідэнт амаль не мае, выбарныя асобы амаль не маюць улады, усё вырашае там аятола і ягоныя чувакі. Вось, але перамог у іх Масуд Пезешкян, калі правільна сказаў ягонае імя. І ён ішоў як такі рэфарміст, ён ішоў як такі чувак, што я адбудую стасункі з Захадам, я прыму з вуліц паліцыю маралі, я там дазволю жанчынам апранацца, як яны пажадаюць. Карацей, з даволі крутымі рэчамі, і вельмі спадзяюся, што ў яго это атрымаецца. Але пры гэтым, канешне, ён не хавае тое, што ён будзе слухацца тое, рэчы, якія ім будуць казаць там аятолы, не будзе супраць іх бунтаваць. І ён пасля выбараў ледзь не першай рэчы, што ён зрабіў, ён напісаў адкрыты ліст кіраўніку Хезбалы, у якім ён сказаў, што мы абсалютна падтрымліваем вашу там барацьбу супраць гэта незаконна сіянісцкага ўраду і ўсё такое. Таму як бы здаецца, кандыдат-рэфарміст перамагае на выбарах і хоча адбудаваць адносіны з Захадам, але насамрэч усё далёка не так круто. І США ўжо выказаліся, што факт ягонай перамогі недастатковы, каб усадзіць іх за стол перамоваў яшчэ раз з Іранам наконт там санкцый і ўсё. Ну вот уяві, што зараз у Іране ўсё ў гэтым плане дэмакратычным ўсё трохі лепш, чым Беларусі, таму што у нас нават цяжка ўявіць, чтоб хай парламентарый, хай на мясцовых выбарах з такімі ідэямі там якіхсь зменаў прайшоў. Ну гэта зараз нерэальна просто. А в Іране, дзе здавалось, што там людзей камнямі забіваюць, якія там і ваююць, на Ізраіль ракеты адпраўляюць, і Расія адпраўляюць ракеты толькі не сваім ходам, як Ізраіль. Таму спадзяюся, што ўсё ж можа быць там штосьці зменіцца. Конечно, нам было б первую чэргу ў краіне важна, чтоб Іран выйшаў з вайны зараз, тому што ён пастаўляе вельмі шмат зброі Расіі і тэхналогій, у тым ліку беспілотных. Таму спадзяюся, Захад зможа неяк там дамовіцца, штосьці прыдумаць. Але, конечно, на Блізкім Усходзе гэта ўсё цяжка заўсёды. У нас яшчэ выбары ў Штаты. Там мы прапусцілі дэбаты паміж Байденам і Трампам. І з саміх дэбатаў цяжка штосьці цікавае высупіць, яны больш адзін іншага падкалвалі, там, такое было шоу. Трамп сказаў, што ён спыніць вайну ва ўкраіне, будучы прэзідэнтам электам. Так.
то бок яшчэ не ўступіўшы ў паўнамоцтва. Як ты думаеш, ці ёсць хаця б нейкая верагоднасць таго, што ён Я думаю, што Трамп можа, ну, ён можа намагацца гэта зрабіць, але не гатовы да перамоваў у першую чаргу Пуцін. Не так даўно ён сказаў, што мы пачнем перамовы толькі калі вы аддадзіце нам 4 вобласці Украіны: Данецкую, Луганскую, Херсонскую і Запаріжскую. Ну, это просто нереальныя умовы, таму што калі... Ну, і гэта пыталіся, дарэчы, у Трампа на гэтых дэбатах. Ён спачатку паспрабаваў ухіліцца ад адказу і адказаў на штосьці зусім іншае, але ў яго заставаўся час, яму паўтарылі пытанне, ён сказаў, што не, гэтыя умовы непрымальныя. Вось, але, ну, наколькі я разумею, ягоная тактыка, по-моему, это ты мне казаў, што ягоная тактыка можа быць такая, што ён ставіць свае умовы, да, калі Украіна не згаджаецца, ён перастае пастаўляць зброю, калі Расія не згаджаецца, ён пастаўляе зброю столькі, колькі ніколі яшчэ не пастаўляў. Так, я думаю, што можа быць, такое можа быць, таму што там, калі, памятаеш, была такая частка часу, калі там паўгады ЗША ўвогуле зброю не адпраўляла ў Украіне, і тады вось частка менавіта рэспубліканскай партыі, якія, ну, такі больш звязаны з Трампам, яны блакавалі гэта ўсё. Яны хацелі, каб разам з пытаннем пра Украіну вырашались там іншыя ўнутрапалітычныя пытанні. І вот, можа быць, калі Трамп зразумее, што з Пуціным дамовіцца нерэальна зараз, то ён і скажа сваім паплечнікам, што все, давайте ўжо закідаем Украіну зброй, хай яна пераможа. Таму што, ну, даюць зброю столькі, каб Украіна трымалась, не больш. Тобто не даюць, ну, ёсць разуменне, колькі там патрэбна плюс-мінус, чтоб яна пачала перамагаць. І, на жаль, чым далей, тым больш этой зброі будзе патрэбна, таму што чым менш матывацыі, менш людзей, тым просто больш якасная зброя патрэбна для перамогі. Вось, таму, да, Трамп гэта так, ну, здавалось, пасля дэбатаў у Байдена вельмі рэзка ўпаў у рэйтынг. Прям все такія, все, ён адназначна Трамп пераможа, але зараз ён амаль зраўняўся, там некалькі адсоткаў па апросах розніца, і таму яшчэ Байдена нельга скідаць з рахункаў. Хаця тут шмат якія дэмакраты кажуць, што давайте мы-ка ўжо дзеда гэтага старога прыбяром, таму што на дэбатах ён выглядаў як напалову мёртвы, ён не вельмі-то арыентаваўся ў пытаннях, потым ён яшчэ выступаў, зараз некалькі дзён таму ён Пуціна з Зеленскім пераблытаў Камалу Харріс з Трампам, ну, тобто дзед ўжо не вельмі здольны быць прэзідэнтам, і некаторыя дэмакраты кажуць, там нават трохі грошай замарозілі на кампанію Байдена, таму што, ну, думаю, што няма сэнсу іх вытрачаць, тому што ён прайграе. Але яго, ну, тобто ёсць якісь такі разлад дэмакратаў. Будуць цікавыя выбары, і я нават не ведаю, ну, за каго балець. Ну, таму што Байден... Ну, відавочна, Байден... Ну... Падабаецца нам это ці не, але Амерыка з'яўляецца гэтым сусветным паліцэйскім, так, які і ад таго, што адбываецца ў Амерыкі, хто кіруе Амерыкай, это мае вялікі ўплыў на ўвесь свет, і прэзідэнцтва Байдена это самыя цяжкія часы для света за апошнія дзесяцігоддзі. Так, пачалося столькі войнаў. І не падобна на тое, што гэта спыніцца. Падобна на тое, што гэта можа эскаліравацца. Так, а сколькі войнаў пачалося? Ну, вось калі... Ну, все кажуць, типа, стала горш. Так, не так шмат. Ну, але, ну, Расія з Украінай... Ну, это яшчэ пачалося раней. Планы, я думаю, што былі і до Байдена. Просто... Ну, але пытанне, ось Трамп гэта казаў, пытанне сапраўды, ці это сапраўды так, што калі б ён быў прэзідэнтам, то Пуцін бы так не заатакаваў. Я б таксама так казаў, калі я балатаваўся. Не, это зразумела, але мне падаецца, што ў гэтым можа быць доля праўды. Таму што Байден, ну, не ведае, што адказаць. Амерыка сябе вельмі слаба паказала пасля этого ўварвання.
Амерыка сябе сапраўды слаба паказала з іхным выхадам з Афганістану. То бок, па сутнасці, ўсё, што яны там імкнуліся зрабіць за доўгі час... Хаця трэба было выходзіць. Туды ўходзіла трыльёны долараў. Ну, можа быць, не трэба было заходзіць увогуле туды. Таму што туда ўклалось там в сотні разоў больш грошаў, там, калі не в тысячы, чым в Украіну. Хаця гэтыя афганцы, іх войска, яны просто бросілі зброю, там першыя ж дні, амаль не змагаліся. Украінцы яшчэ і трымаюцца. Без всего гэтага. Ну так. Вось. І это там Кітай хітрыць з Тайванем. Там усё... Карацей, не падобна это на добрую сітуацыю ў свеце. Вось. У часы, калі Трамп быў прэзідэнтам, то там таксама шмат хто баяўся, што штосьці адбудзецца, які ён там твіты пісаў. І ўсё такое, там была ў Саус-парку цэлая серія пра ягоныя твіты і Паўночную Карею. Вось, але ў выніку пры ім адбылася першая сустрэча прэзідэнта США з кіраўніком Паўночнай Кареі. І невядома, ад Трампа не ведаеш, чаго чакаць. Ад Трампа не ведаеш, чаго чакаць, але ад Байдена я б не стаў чакаць нічога добрага. Ад Трампа проста невядома. Ну, пытанне, што Байден не вельмі там будзе, я думаю, на вырашэнне пытання ўплываць, таму што будзе яго там віцэ-прэзідэнт, яго каманда там больш фармаваць гэтую павестку. Ну, я згодзін, але што добра, што Еўропа гатуецца да будзе-якіх сцэнарыяў зараз. Яны разумеюць, што Трамп можа прыйсці, можа перастаць проста дапамагаць. Ён, часта кажа, што Еўропе трэба самой абараняць сябе, што ён так згодзін, каб ядерны гэты парасолька ядерная была над Еўропай, ад США, то што іх больш за ўсіх ядерная зброя. Але яны не хочуць трымаць, як кажуць, свае сухапутныя сілы ў Еўропе, тобто гэта ўжо будзе на откупе у еўрапейскіх краінаў. І я думаю, што гэта правильно, таму што Еўропа расслабілась просто там апошнія десятгоддзе яны свой ВПК знізілі, яны просто сталі слабымі, і вось Пуцін гэта адчувае, накапліваў свае сілы, вось ударыў здавалася адной з самых слабых краінаў Еўропы, але выявілася, што по вайсковай моцы гэта можа быць адна з наймацнейшых. Зараз, можа, Польша стала лепш, таму што Польша ўкладае проста якісь там вар'яцкія грошы ў гэта ўсё, ў зброю, там у Паўдэннай Кареі за Паўднёвай Кареі закупаюць зброю. Вось, таму ты просто скажы, за каго бы ты галасаваў, за Трампа ці за Байдена будзь амерыканцам, таму што я б таксама не галасаваў, таму што тут якась рулетка просто незразумелая. Тобто, калі Байден будзе, то можна казаць, што нічога не зменіцца, будуць патрохі даваць грошы, зброю. А калі будзе Трамп, то можа і лепш, можа спыніць реально вайну, а можа ён дасць Расіі перамагчы. Я думаю, калі Трамп дасць Расіі перамагчы, то будзе, такая вельмі вялікая параза для яго на прэзідэнцтва. Запомняць яго як такого чалавека, які. Так. Ведаеш, заўсёды там пара даць Расіі перамагчы, захапіць палову Украіны і сказаць, што зато я спыніў вайну, і гэта паказаць як перамогу. Такое сабе. Это не тая перамога, это не перамога ўзроўню Трампа, скажем. Спадзяюся, што у яго ёсць такія амбіцыі все ж таки быць крутым прэзідэнтам. Так, нам насправді, на жаль, трэба вже скончыць выпуск, таму што мяне 13% на ноуце засталося зарядкі. Таму давай яшчэ одно пытаннечка. Так, што у нас там яшчэ засталося? Пра выбары ўсё. У нас выпусцілі ў Беларусі палізняволеных. І казалі, што будуць выпускаць тых, хто хворый моцна, тобто ўжо там хутка можа памерці. Але, як выявілася,
што там толькі адзін, здаецца, Кастусёў там был онкахворы, та. І таму цікава, што гэта за мув такі Лукашенка. Я чуў шмат ідэяў ад таго, што Лукашенка хоча пачаць хаця б нейкія перамовы з Захадам, да таго, што гэта Польша разам з Кітаем надавілі, каб выпусціць грамадзяніна Польши Пачабута. Ці Пачобута? Пачобута, мабыць. Вось. І як ты думаеш, што гэта за такі мув, чаму Лукашенка выпусціў некалькі палізэкаў? Ну, хутчэй за ўсё так, нейкія перамовы, пра якіх мы не ведаем. Нейкія саступкі, можа быць, з аднаго, з другога боку. Вось. Можа быць, Лукашенка нейкі сігнал падае. Типа, што ён у цэлым гатовы на нейкія перамовы асабіста з ім. Можа, ён думае, што Расія прайграе, і калі што рыхтуе свой план Б, што ён неяк дамовіцца з Захадам. Можа, ці ён думае, што Расія пераможа, і тады Беларусі таксама можа быць, ну, можа страціць сваю незалежнасць. Таму што, да, Расіі вельмі складана, але яна паралельна бамбіць Сірыю, напрыклад. Таму, ну, паветраныя сілы ў Расіі вельмі моцныя пакуль што, але наземныя не. Таму на моры яна ўвогуле прайграе. Таму зараз вайна ў такім тупіку здаецца стратэгічным. Але Лукашенка можа ведаць больш, чым мы, можа ведаць, што Расія ўжо гатовая прайграць, можа ведаць, што яна ўжо гатова там даціснуць. І я думаю, што абодва гэтыя сцэнарыі гэта вельмі плохо, пагана дрэнна для Лукашенка. Таму што ўсё ж такі яму, здаецца, зараз это самая яго ідэальная пазіцыя. Побач ідзе вайна, ён свайму электарату кажа: да, глядзіце, ідзе вайна, а ў нас яе няма. Глядзіце, у нас паднімаецца эканоміка за конт вайны, зато мы ўсё ж такі абслугоўваем ВПК расейцаў, мы пастаўляем ім бенз у гэтыя бліжэйшыя да Ўкраіны вобласці, таму што так, там все разбамбілі, ўжо нафтабаза. Я думаю, ён бы хацеў, каб яна вечна шла. Ну так, для яго ён зараз у выйгрышным становішчы, ён такі гарант міру, якім ён заўсёды хацеў быць. Так, і апазіцыя задушаная так, што і галаву не падымае, і так, ён у вельмі добрым становішчы зараз. Спадзяюся, ад гэтай жары ён памрэ, ўсё ж такі не малады ўжо чел, таму што ўжо дастаў, насправді. Ну, але насамрэч, ведаеш, неяк цяжка сабе ўявіць, што ён памрэ. Чаму? Сапраўды. Ты сябе не памятаеш без Лукашэнкі. Я-то ўжо пасля нарадзіўся. Я ніколі не жыў без Лукашэнкі. Я нарадзіўся ў 95-м, ён прыйшоў да ўлады ў 94-м. Так што тут я і не магу сябе памятаць без яго. І як бы я разумею, што ён нашмат старэйшы там за мяне. І я застану хутчэй за ўсё Беларусь без Лукашэнкі, але это ўсё роўна пра это думаць, это як не ведаю пра едзінарогаў. Што-небудзь такое. Але яно заўсёды ў гісторыі вельмі рэзка адбываецца, што ты нават не... Як памятаеш, гэты был паход Прыгожина на Москву. Ну гэта просто вот так. Ну, я-то сачыў, тыпу, што там адбываецца, што там так все эскалировалось нормально. Але для большасці гэта просто вот так, штосьці здарылася, ідут уже чувакі на Москву. Але не дашлі до конца і памёрлі. Ну, Прыгожин. Эх. Так, ладно, я думаю, нам уже трэба казаць да пабачення ўсім нашим слухачам. Дзякуй, Францішак, што правёў гэты час са мной, з нашымі слухачамі. Да пабачення.